Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют усім гледачам, добраранка. Вось я сяджу і думаю, ну чаму усе такія розныя? У адных цёмныя валасы і вочы, у другіх светлыя. Нават мы, зайцы, бываем то белымі, то шэрымі. А маталі і ўвогуле рознакаляровыя. Во-во! Што за праява такая? А ты сама як думаеш, чаму так бывае? Не ведаю, але мне сёння такі сон прысніўся. Быццам нейкі мастак узяў фарбы і пачаў размалёўваць. Каго жоўтым, каго чырвоным, а некага усімі колерамі адначасова. А каму фарбаў не хапіла, засталіся белымі. Напрыклад, белыя мядзведзі, так? Так. Цікавы сон, Кася. І я нават ведаю, як таго мастака завуць. Праўда? Як? Прырода. Уся справа ў пігментах, прыродных фарбах, якімі яна нас усіх надзяляе. Во! Якраз пра гэта я і казала. Ой, я ведала, што я такая разумная. А яшчэ вельмі сціплая. Але май на ўвазе, што прырода нічога не робіць без прычыны. І фарбуе ўсіх не абы-як, а толькі так, як належыць. А што гэта значыць? Вось глядзі. Самымі яркімі фарбамі прырода надзяліла жыхароў цёплых краін, што ля экватара. Там шмат сонца, таму ў людзей цёмныя валасы, вочы і скура. А жывёлы і расліны маюць самыя стракатыя ўборы. А калі пайсці на поўнач ці на поўдзень, усё будзе мяняцца. Так, чым бліжэй да палюсоў, тым халадней. І тым больш сціплымі робяцца прыродныя фарбы. Расліннасць, жывёлы і птушкі ўжо не такія рознакаляровыя, як ля экватара. А людзі? І людзі тут жывуць з больш светлымі валасамі, вачыма і скурай. Як наш Ваня? Усё ты заўважыш. Я ж кажу, што я разумная. І сціплая. Тады на паўночным полюсе павінны жыць зусім белыя істоты, так? Правильно. За палярным кругам жывуць белыя мядзведзі, белыя совы, белыя лісы. Таму што там заўсёды ляжыць снег і жывёлы такога ж колеру. Што ж выходзіць, калі я паеду на паўночны полюс, то таксама пабялею? Хутчэй пасінееш ад холаду. Не, Касечка, якой ты нарадзілася, такой і застанешся, куды б не паехала. Ой, гэта добра, не хачу мяняцца. Я сабе і такая падабаюся. Вось і правильно. Якая ты разумная, Касечка. А яшчэ сціплая. Ну што, мы адказалі на тваё пытанне? Адказалі. Дзякуй вам, хлопчыкі. Калі ласка, тады будзем мульцік глядзець. Абавязкова. А зараз я хачу вас здзівіць. І чым цікава? Вось паглядзіце, як сланы ўмеюць маляваць. Ух ты! Сапраўды малюе! Свой аўтапартрэт, як прыгожа. А другі слон цудоўна малюе дрэвы. Неверагодна! Сланы, оказваецца, сапраўдныя мастакі. Цікава, а хтосьці яшчэ маляваць умее? Так, некаторых сабак гэтаму вучаць. Вось, глядзіце. О! Вось дык ну! Ніколі б не падумаў, што сабакі такія здольныя. І гэта яшчэ не ўсё. Дэльфіны таксама ўмеюць маляваць. Колькі талентаў! Нават крыху зайздросна, бо я так не ўмею. І я. А акрамя малявання яшчэ хтосьці нешта адметнае рабіць умее? Так, вось паглядзіце, як папугай выконвае танец маленькіх лебедзяў. Малайчыны які! Тэатр балета павінен запрасіць яго да сябе. А гэты папугай аддае перавагу сучасным танцам. Нават мне танцаваць захацелася. Сапраўды! А чым мы горшыя? Дык давайте танцаваць і спяваць разам з Бронкай Дашай. Давайте! Давайте!
можем на конкурс талентов істи. Легко, особливо тобі, Кася. Ой, дякую, я старалася. А зараз чим займемося? Давайте гулять. Давайте. И ты уже придумал, что? Вядома, будем гулять у такціні. Гэта калі па падказках трэба здагадацца, якую жывёлу ты задумаў? Правильно, толькі вы павінны задаваць такія пытанні, на якія можна адказваць толькі так ці не. Зразумела. И колькі пытанняў можна задаваць? Усяго 5. Тады пачынаем? Пачынаем. Першае заданне табе, Кася. Добра. Я готовая. Значит, першае пытанне. Гэта жывёла вялікая? Так. Добра. Яна жыве у вадзе? Не. Значит, на суше. Тады маё трэцяе пытанне такое. Яна жыве у цёплых краінах? Так. Вялікая. Жыве ў цёплых краінах. Мужалеў! Кася, не спяшайся, у цябе яшчэ 2 пытання. Добра. Лесік, гэта жывёла драпежнік? Не. Як не? Леў жа драпежнік. Значыць, не ён. А хто? Калі не ведаеш, прасі падказкі ў гледачоў. Добра. Сябры, якое апошняе пытанне задаць, каб дакладна здагадацца? Пра хобат? Вы думаеце, гэта ён? Зараз праверым. Лесік, у гэтай жывёлы ёсць хобат? Так. Тады ўсё зразумела. Гэта слон. Правильно. Ура! Дякую, сябры, за падказку. А ты, Ваня, хочаш згуляць? Вядома. А табе я загадаю... О, ведаю. Задавай свае пытанні. Добра. Першае. Гэта істота жыве ў паўночным паўшар'і? Не. Ага. Значыць, у паўднёвым. Можа, гэта пінгвін? Праверым. Лесік, гэта істота жыве на полюсе? Не. Значыць, не пінгвін. А гэтая жывёла драпежная? Не. Добра. Яна жыве на сушы? Так. Дык хто ж гэта такі? Ваня, засталося ўсяго одно пытанне. Дзякуй, я памятаю. Я выбіраю паміж Паўднёвай Амерыкай, Аўстраліяй і часткай Афрыкі. Але я думаю, Лесік загадаў кагосьці з Аўстраліі. Толькі яна цалкам ляжыць у паўднёвым паўшар'і. Ну, з гледачамі парайся. Сябры, як вы лічыце, якое задаць пытанне? Думаеце? Ну добра, паспрабую. Лесік, у гэтай жывёлы ёсць сумка? Так. Сябры, мы правільна палічылі. Лесік – гэта кенгуру. Так, малайцы. Ура! Мы абодва адгадалі. З дапамогай нашых гледачоў. Вялікі дзякуй вам, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вы таксама малайцы. Таму для вас цікавы мультфільм. Ну, ось і падышла до завяршэння наша праграма. А якія у вас планы на сёння, хлопчыкі? Я хутка ў школу пайду. І ў мяне заняткі у гуртку знаўцаў, што дзе калі. А ў цябе, Кася? Таксама збірацца буду. У гурток малявання. Хачу навучыцца аўтапартрэт маляваць. Чым я горша за таго слона, якога ты нам, Ваня, паказваў? Вось і цудоўна. Ніхто без справы сядзець не будзе. І вам, сябры, мы жадаем цікавага, насычанага дня. Да пабачэння! Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. З вамі мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку. У нашым добраранку!